Васіль Быкаў, урывак з аповесці «Жураўліны крык». Глечык, перажыўшы страх і дакучлівую асцярогу за сваё жыццё, маўкліва сядзеў на пераездзе, тварам да поля. Ворагі варушыліся, ездзілі і хадзілі, рыхтуючы чарговы удар. У галаве яго марыліся невясёлыя, цяжкія думкі. Перш за ўсё да свядомасці дашло адчуванне мізэрнасці і марнасці ўсіх яго колішніх пякельных крыўд. Здаецца, выжыць яму не давядзецца. А жыць так хацелася, хоць як-небудзь, у сцюжы, голадзе, страху, хоць у том жудасным пекле, якім была вайна, усё роўна хацелася жыць. Глечык, зажмурыўшыся, паглядзеў угару на сонца. Яно было яшчэ высока і свяціла. У той жа момант да яго слыху далецелі дзіўныя, журботныя гукі, ад якіх ён яшчэ вышэй задраў галаву і ўгледзеўся ў паднябессе. Марудна і самотна квола курлыкаючы, ляцеў там, у невядомую далеч, невялікі ланцужок журавоў. У спапялелую ад гора душу байца дыхнула шчаслівая мінуўшчына яго дзяцінства, шчымлівым болем па ўсім тым, што перажыта, пакінута і назаўжды ўжо страчана для ўсёй нацыі худобага юнака. Ён ледзьве утрымаў спазм у горле і глядзеў, глядзеў услед шаротцы родных з валецтва птушак. І калі ўжо яго зрок ледзь-ледзь нашчупваў у шэрай высі тую рухавую рыску, з неба зляцеў на зямлю другі, роспачна абрывісты гук, поўны трывогі, просьбы і безнадзейнага журботнага клічу: «Курл! Курл! Курл!» Наўздагон за зніклай чарадой, з апошніх сіл перебіраючы крыламі, не дужа высока ляцеў адсталы, падбіты жураўлёк. Ад яго амаль чалавечай роспачы аж здрыгануўся здзіўлены Глечык, і нешта суладнае сваім затоеным пакутам пачуў ён у тым жалобным голасе. А журавель крычаў, кідаў у ветраны прастор дарэмныя гукі трывогі, махаў і махаў аслабелымі крыламі, пяўся наперад сваёй доўгай выгінастай шыяй, але дагнаць чародку не мог. Ад жахлівай роспачы, нясцерпнай самоты захлынула хлапечае сэрца. Глечык аберуч ухапіўся за галаву, зацяў вушы, напяўся, з усёй сілы сціснуўся, каб толькі стрываць. Так ён сядзеў доўга, зусім змярцвелы і абыякавы да ўсяго. Пасля ён адняў ад вушэй рукі і нават, не зірнуўшы ў неба, у якім даўно растала бедная птушка, усё яшчэ чуў перапоўнены горам і роспачу тужлівы крык жураўка. Максім Багдановіч, санет. Паміж пяской егіпецкай зямлі, над хвалямі сінеючага Ніла, уже колькі тысяч год стаіць магіла, у гаршку насення жменю там знайшлі. Хоць зернікі засохшымі былі, усё ж такі жыццёвая іх сіла збудзілася і буйна ўскаласіла, парой вясенняе збожжа на раллі. Вось сімвал твой, забыты край родны, зварушаны нарэшце дух народны, я верую, бясплодна не засне, а ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна, гучна мкне, здалеўшы з глебы, на прастор прабіцца.